Добрый вечер, паважаныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар. Добрый вечер, Иван. Таксама рады цябе бачыць. Ну вось сёння чацвер. Чацвер. Але Трэці чацвер асаблівы. кастрычніка. Вось. Асаблівы ён таму, што ў нас ужо нейкая, я не ведаю, гэта традыцыя ці заканамернасць, калі вось так адбываецца, што курсы па гісторыі у нас Так, курсы па праходзяць. гісторыі. Я думаю, што некаторыя ўжо гэта неад'емная такая частка стала вечарняга Віцебска. Сапраўды, сёння у нас трэці чацвер кастрычніка, і гэта значыць, што ў нас працягваюцца курсы па гісторыі Віцебска. Заставайцеся з намі, будзе цікава. А што будзе цікава? Зараз даведаемся, калі пазнаёмімся з нашымі гасцямі. Яшчэ раз усім добры вечар, і мы прадстаўляем вам нашых гасцей. Ну, хтосьці і ўжо, кагосьці не трэба ўжо прадстаўляць, ужо і так все ведаюць, як напэўна, нават і вядоўца ўсіх. Гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і Александр Барановскі, аспірант Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Добрый вечар. Добрый вечар. Ну, вось, распавядайце, гэта ініцыятыва была Дзяніса Валерьевича запрасіць Александра да нас з нейкімі цікавымі звесткамі. Я гляжу, ўжо нават манаграфія нейкая ёсць, так? Ну, ёсць кнігі, мы карыстаемся тым, што Александр сёння ў Віцебску яшчэ, таму трэба гэта максімальна выкарыстоўваць у сваіх мэтах, а сапраўды кнігі ёсць. Просто хочу сказаць, што гэта зараз аспірант Інстытута гісторыі, калісьці гэта наш выпускнік гістарычнага факультэта, гэта мой студэнт, мой магістрант, таму Хваліце сябе. пра яго шмат можна казаць, але вы ведаеце, не кожны студэнт пры сваім падчас свайго навучання ва ўніверсітэце выдае кнігі. Гэта вось другая кніга, таму ёсць пра што казаць, і Александра смела можна называць. Вось гэта другая ўжо, так? Краязнаўцам. Першая у нас полымя Беліца, гісторыя маёнтка вёска, а вось звязаны лёсам Сенніншчыны. Гэта ўжо апошняя трэцяя кніга, таму што ёсць яшчэ другая кніга. Просто ўжо ўся разышлася, няма. Так. Яна прысвечана людзям, якія нарадзіліся на Сенніншчыны. А гэта ўжо апошняя звязана лёсам, як у працяг. Александр, прабачце, а дзе вы нарадзіліся? Ну так, каб крыху А я разумець, чаму зараз вы так скажу, зацікавіліся. Сяно. Барановскі Александр Вікторович, 92-го года нараджэння, Сяно, краязнаўца. Скончыў сярэднюю школу нумар 1 імя Азгура. У Сяно. Як усе зразумелі, сённяшняя наша перадача прысвечана Александру. Ну, а з чаго пачнем? Сёння у нас гаворка пра маёнткі пойдзе, Мы так? сёння будзем казаць пра страчаную прыгажосць і пра каханне, як гэта не дзіўна, таму што тут ёсць на што акцэнтаваць увагу, і паспрабуем усё ж такі звярнуць увагу ў першую чаргу на два цікавых аб'екты, на два маёнткі, уладары якіх у чымсьці яны вельмі падобныя, хаця ў першую чаргу па сваіх прагрэсіўных поглядах адносна развіцця сельскай гаспадаркі, напрыклад. І падобныя яны яшчэ тым, што спадчына іх захавалася. Захавалася адна ў Сеннінскім раёне, адна ў Віцебскім раёне, і гэта яскравыя старонкі нашай гісторыі, і, напэўна, ёсць на што акцэнтаваць увагу. Ну, пачнем усё ж такі з Кахання. Пачнем. А я так разумею, што каханне нешчаснае. Ну, паглядзіце, ніводнай дзяўчыны ў студыі няма. Фінал, І ні відаць, аднаго быў маёнтка не захавалася цалкам таксама. ні маёнтка, ні дзяўчыны. Я паспрабую гэта не каментаваць, таму тут можна вынесці ўвогуле невядома на што. Але першы маёнтак, на які хацела б звярнуць увагу, гэта сядзібны дом Мілая. Гэта тэрыторыя сучаснага Віцебскага раёна, гэта Мазалава. Адзіны, дарэчы, сядзібны дом, які захаваўся ў Віцебскім раёне па сённяшні дзень. Зараз у ім знаходзіцца прыход праваслаўнай царквы. У прынцыпе, незалежна ад таго, што будынак вельмі вялікі, але вось дзякуючы таму, што хоць ёсць гаспадар, яны даглядаюць, і будынак больш-менш існуе. Але з чым звязана з'яўленне гэтага маёнтка? У першую чаргу звязана з вельмі цікавай асобай Ігнація Антонавіча Манькоўскага. Ігнацій Антонавіч – чалавек, які пакінуў знакавы след у нашай гісторыі. Ну, увогуле, яго нават ён, здавалася, мог пакінуць след і ў літаратуры, таму што адзін з літаратуразнаўцаў таго часу, Рамуальд Падбярэзкі, лічыў, што менавіта ён напісаў «Энеіду на выварат». Гэта азначае цікавая старонка жыцця мясцовага чыноўніка. Ён сапраўды быў чыноўнікам, ён быў ураджэнец
зноў ж таки, скажем так, наш земляк. Нарадзіўся ён дзесьці ў 1765 годзе. Бацька рыхтаваў яму пакінуць вялікую спадчыну, але пра бацьку гісторыю мы ўжо прыгадвалі. Ён сабраў пэўную суму грошай, закапаў яе і рэгулярна наведваў, правяраў, ці гэтыя грошы на месцы. Аднойчы прыйшоў, а іх няма. Хтосьці таксама за ім рэгулярна. Хтосьці ўжо за ім рэгулярна глядзеў, таму мы ведаем вось як такую сумную гісторыю. На вялікі жаль, ён не змог даць сыну жаданай адукацыі, як збіраўся, таму сын вучыўся ў езуіцкім калегіуме мясцовым максімальна, служыў у магістраце ў Магілёве. І там пачынаецца прыгожая гісторыя кахання 30-гадовага чыноўніка і 15-гадовай дзяўчыны. Но на той час гэта было не забаронена заканадаўствам, таму як ёсць, хаця гэта была дачка камергера апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Камергера звалі Антон Макавецкі. Як вынік, вельмі цяжка было заляцацца да такога сур'ёзнага і паважанага чалавека, у тым ліку ў расійскай імперыі. Зразумела, што ён адразу адмовіў нейкі там чыноўнік невялічкі, хто ён такі, каб заляцацца да маёй дачкі. Тым не менш, Ігнацій Антонович паказаў сябе паслядоўна. Ён вырашыў, што адзіны чалавек, хто можа яму дапамагчы, гэта хто ў расійскай імперыі мог вырашыць усе пытанні. Гэта імператор. Сам. Ён прыязджае ў Петербург і здараецца вельмі цікавая гісторыя. Звяртацца непасрэдна да імператара на той момант гэта Павел I, з якой-небудзь просьбай гэта было катэгарычна забаронена. Ён знайшоў, як абысці гэты закон. Калі імператар хадзіў, здзейсняў раніцой прагулку па садзе, ён выйшаў, стаў перад ім на калені, схіліў галаву, а на галаву паклаў ліст, у якім расказваў сваю сумную гісторыю пра тое, што вось кахае дзяўчыну, але ім ніяк не наканавана быць разам. А это ж узаемнае каханне было. Гэта было ўзаемнае каханне. Імператар зацікавіўся, паказаў сваёй жонцы. На той момант меладрамы рамантычных серыялаў не было, таму што, зразумела, яна з замілаваннем усё прачытала. Сказала, што Паша трэба дапамагаць. Сказала, пішыце далей. У выніку сцэнарый з'яўляецца рэскрыпт імператара пра тое, што, па-першае, ён дае маёнтак Ігнацію Антоновичу, ён павышае яго па службе і, па сутнасці, сам становіцца ледзь не сватам у гэтым будучым шлюбе. Адмовіць ужо цесць ніяк не мог, будучы цесць, і скончылася гэта ўсё рэальна шлюбам, і скончылася тым, што Ігнат Антонович спачатку набывае, дакладней атрымоўвае той маёнтак, які яму перадалі, а затым за свае грошы ўжо набывае у мясцовага шляхціца маёнтак, які становіцца базай для будучага Мазалава і для сядзібы Мілая, дзе ён пачынае яе будаваць. Будуе ён яе з 1801 па 1806 год. Прычым будынак вельмі цікавы, да яго звернемся, але калі акцэнтаваць увагу ўсё ж такі на самім Ігнаці Антоновича, што яшчэ можна сказаць? Па-першае, у Віцебску ён становіцца пракурорам губернскім, а больш таго, тыя ўспаміны, якія захаваліся, характарызуюць яго выключна станоўча, і ўвогуле гэта быў вельмі цікавы чалавек. Больш таго, гэта той чалавек, які арганізоўваў, у прынцыпе, эвакуацыю ў 1812 годзе і які затым першым з усіх службовых асоб прыбыў у Віцебск дзеля таго, каб аднаўляць горад, дзеля таго, каб наладзіць нармальнае жыццё пасля таго, як французы былі адсюль выбіты. Таму з 1813 года ён увогуле становіцца віцэ-губернатарам і да 17 года займае гэтую пасаду, а пасля ўжо, в прынцыпе, трэба было разумець, што ён 1765 года. Узрост ужо быў даволі салідны. Ну і, дарэчы, наконт 812 года яшчэ цікавы артыкул, у яго захавалася і публіцыстыка. У яго захаваўся твор, так званы «Лісты з Віцебска», дзе ён апісвае сітуацыю, як сябе паводзілі французы ў 1812 годзе, апісвае іншыя акалічнасці, выказвае сваю пазіцыю адносна дзеянняў мясцовай шляхты. Але самае цікавае, што яго сын, Антон, ён пайшоў добравольцам у войска. Пры гэтым, калі усе адступілі, сваю жонку ён усё ж такі пакінуў у Мілан, у сваім маёнтку, які спачатку называўся ў гонар сына Антонаўка, а затым стаў называцца ўжо Мілая.
Жонка засталася, ну чаму засталася? Ён тлумачыць усё проста. А калі сын раптоўна будзе на вайне паранены, каб яму было хаця б куды дабрацца, і вось маці за ім тут даглядала б. Таму так што асоба вельмі цікавая, і калі яшчэ браць цікавыя акалічнасці, Манькоўскі вызначыўся, напрыклад, і тым, што калі па ўсёй расійскай імперыі вольным эканамічным таварыствам быў аб'яўлены конкурс на лепшае добраўпарадкаванне сялянскіх хат і сялянскіх сядзіб, ён напісаў свой праект, і ён выйграў гэты конкурс агульнарасійскі. Яго прапановы, ну, гэта не толькі прапановы па добраўпарадкаванні сялянскіх хат, гэта ўвогуле свой прагрэсіўны погляд на развіццё ўсёй вёскі на той момант. Таму што, ну, па-першае, ён прапановаў адмовіцца ад курнікаў. Хаты тапіліся яшчэ ў пачатку 19 стагоддзя, усе хаты тапіліся па-чорнаму. Па-чорнаму. Таму зразумела, адкуль такая вялікая смяротнасць сярод малых дзяцей, таму што трэба выходзіць на мароз. На вуліцы мінус 20, але дзеля таго, каб праветрыць памяшканне, трэба выходзіць. І вось гэтыя перапады тэмпературы, яны вельмі адмоўна ўплывалі, і агульны ўзровень развіцця медыцыны ўплывала на тое, што смяротнасць была вялікая. А Манькоўскі аспрэчвае тое, што мясцовыя хтосьці там сцвярджаў, што ў нас шмат тых, хто жывуць за 100 гадоў. Ён піша канкрэтныя прыклады, калі сам праверыў некалькіх такіх казачнікаў, як аказалася. Ну, адна бабуля сцвярджала, што ёй, здаецца, там ужо за 100. Ну, у такім разе яна павінна была нарадзіць 70 толькі. Яна павінна была нарадзіць там дзесьці пасля 60, калі паглядзець яе дзяцей і гэтак далей. Ну, абгрунтаванне вельмі разумнае, бо ён абгрунтоўвае, як будаваць хаты, як рабіць печкі, каб яны каб адгэтуль пажараў не было. Ён сам увёў у сваім маёнтку за традыцыю, каб прачышчалі коміны кожны тыдзень, кожную суботу. Усё было адладжана, і ў яго не было пажару. Больш таго, ён там і ў ветэрынарных пытаннях быў даволі дасведчаны. Напрыклад, таксама прыводзяцца канкрэтныя прыклады, калі паўсюль быў мор жывёлы, Ігнацій Антонавіч мог ганарыцца тым, што ў яго ніводная жывёла не памерла падчас, калі паўсюдная эпідэмія. І прыводзіць канкрэтныя прыклады, што ён даваў. Дарэчы, ён нават уносіў прапановы, як будаваць хлявы, каб яны праветрываліся і каб, адпаведна, не было тых жа самых эпідэмій. Вось адзін з такіх хлявоў, мы, ў прынцыпе, у гэтай рабоце прыведзены, гэта схема. Самае цікавае, калі мы прыехалі ў Мазалава і калі глядзелі мясцовую сядзібу, а галоўнае пабудовы побач. Это спецыяльна для тых, хто займаецца сельскай гаспадаркай. Так, калі плануеце нешта будаваць. Бярыце на ўзбраенне. Ваня, ты збіраўся набываць нейкі надзел. Гэта ж для мяне і зрабілі, надрукавалі. Это твоя копія. Самае смешнае, што гэты будынак ёсць, як не дзіўна. Гэта зараз майстэрня Мазаловская ПМК. Мы потым на іх паглядзім, але вось як мы даведаліся, прыехалі, убачылі, ну, па-першае, там бачна, што першы паверх гэта старая цэгла. А потым, калі прыйшла гэтая схема, параўналі схему, поўнае супадзенне ўсіх дзвярных і аконных праёмаў. А гэта ўжо дагэтуль актуальна. Гэта актуальна поўнасцю, таму што мы маем магчымасць бачыць гэты будынак. Можна сказаць, што гэта адзін з самых старажытных хлявоў, праўда, ён ужо не як хлеў выкарыстоўваецца, але вось на тэрыторыі, магчыма, і Беларусі, не толькі Віцебшчыны. Таму тут пытанне ёсць. Ну, а дарэчы, гэта тое, што апублікавана ў конкурснай рабоце. На вялікі жаль, доўгі час самой конкурснай работы у нас не было. Дарэчы, яна была апублікавана ўжо пасля смерці Манькоўскага, калі ён памірае. Апублікавана ў трудах вольнага эканамічнага таварыства за 1833 год. Дзякуючы супрацоўнікам нашай бібліятэкі і дзякуючы супрацоўнікам Валгаградскай бібліятэкі мы здолелі атрымаць электронную копію гэтага экземпляра. Самае цікавае, у нас яе няма, шукаць прыйшлося доўга. Дзіўным чынам у інтэрнэце знайшоў пасведчанне, дакладней сведчанне пра тое, што яна ёсць у Валгаградскай бібліятэцы. Нашы супрацоўнікі звязаліся, яны сказалі, у нас в каталозе няма. Але вось вялікі ім дзякуй за тое, што яны пайшлі далей каталога. Яны праверылі і пацвердзілі. Дакумент ёсць. Зрабілі яго лічбавую копію і накіравалі сюды. Ну, таксама цікавы момант. Мы ведаем, што такое Валгаград. Гэта Сталінград. Там усё было знішчана. Але вось, ну, магчыма, фонды, калі папаўнялі пасля вайны, хтосьці перадаў гэты унікальны часопіс, і дзякуючы чаму мы зараз маем магчымасць азнаёміцца з ім, таму што ён ужо і ў інтэрнэце у нас гуляе свабодна, яго можна пачытаць. Гэта цікавейшы
цікавейшая праца, а галоўная праўда, што ён атрымаў не 50 залатых, як яму абяцалі за сваю конкурсную работу, усяго толькі 30. За тое, што быццам бы там... Это податки. Гэта... Астатнія. Узнагароды. Там тлумачылі за тым, што таму што вельмі шмат прастанародных словаў. Правда, там больш французскіх словаў, як мне падалося, Ну, это калі сам французская мова, чытаў. это простонародная такая. І больш таго, там і пра фальклор шмат, і пра нашы этнаграфічныя традыцыі вельмі шмат звестак цікавых. Гэта не зусім праца, гэта такі своеасаблівы публіцыстычны твор. Таму Манькоўскі асоба даволі цікавая і даволі яскравая. На вялікі жаль, ён быў пахаваны у Мазалава насупраць свайго маёнтка, але прычым пахаваны побач са сваімі дзвюма жонкамі, адной і другой, таму што Рахель яна памерла ўсё ж такі у не самым вялікім узросце. Прыйшлося яшчэ раз яму ажаніцца, і ён перажыў і сваю дачку і сына. Таму тут лёс вельмі спецыфічны ў чалавека, і на вялікі жаль у 70-х, здаецца, гадах пры будаўніцтве дарогі той курган, тое пахаванне, якое было, яно было знішчана. І кудысьці гэта ўсё. Мы згубілі магілу вялікага чалавека. Чалавека, які пакінуў выключна пазітыўны след у нашай гісторыі, які звязаны і з 1812 годам, які звязаны з добраўпарадкаваннем вёскі, якога сяляне баяліся і паважалі. Дарэчы, ён нават вучыў іх, як будаваць хаты, прычым тэхналогію змяніў, каб не зацякалі срубы. Калі яны адмаўляліся і казалі, што ў нас продкі так не будавалі, сяляне вельмі кансерватыўныя заўсёды. Ну, ён знайшоў спосаб, як іх пераўпэўніць. Як ён сам піша, што я у маёнтку сваім рабіў пэўныя эксперыменты з электрычнасцю, таму мяне лічылі чараўніком і баяліся. І вось дзякуючы гэтаму ён проста спужаў сялян, што ён можа з імі паэксперыментаваць і якую-небудзь там порчу навесці. У выніку гэта спрацавала, і гэта садзейнічала таму, што яны, па-першае, перасталі жыць у курных хатах, і гэта была ідэя самого памешчыка. Гэта вялікі плюс. Таму Манькоўскі асоба вельмі выбітная, і, дарэчы, вельмі добра, што зараз у нас, як гэта не дзіўна, у Віцебскім раёне ўжо ёсць бюст Манькоўскага, правда, стаіць ён у Ноўцы, дзе многія вядомыя асобы раёна прадстаўлены ў аграгарадку. Але тым не менш, ну і, канешне, мы не маем яго партрэтнай выявы. Гэта, скажем так, проста ўвасабленне скульптара, як ён гэта бачыў. Ну, мастацкі вобраз. Але тым не менш, ну, дарэчы, Манькоўскага яшчэ характарызуе той факт, што ў яго ўсё жыццё, покуль ён жыў у Мілым, покуль ён жыў у гэтай сядзібе, у яго віселі два партрэты. Партрэт яго жонцы, першай Рахель, і партрэт Павла I, якому ён быў абавязаны ўсім. Сват і жонка. Не, абавязан усім, таму што з гэтага ж усё пачалося. Усё пачалося з кахання. Ну, пусть будзе так. А мы ж можам паглядзець, напэўна. Мы можам паглядзець, давайте паглядзім спачатку сучасны стан. Вось гэта, ну, зараз яна крыху лепей выглядае, гэта сядзіба Мілая. Гэта сядзібны дом, які захаваўся. Не самы лепшы, канешне. Давайте распавядзем тэлегледачам, як да дабрацца. Дабрацца вельмі проста даехаць да аграгарадка Мазалава, і там у цэнтры мы ўбачым. А давайте зараз і другі блок адразу фотаздымкаў паглядзім, таму што гэта ўжо гістарычныя сведчанні, як выглядала сядзіба і адкуль мы можам, у прынцыпе, яе аднавіць. Праца Зейлерта, унікальная праца, якую выпадкова знайшоў, але мы бачым млын на рацэ Лужаснянка, а зверху ў правым верхнім баку у куце выява якраз сядзібнага дому па стане дзесьці на 20-30-е гады 20-го стагоддзя. А вось там у далечыні. У далечыні і сам млын яшчэ, які у выглядзе такім не захаваўся, але працы Зейлерта ўвогуле Можа, першы унікальны. праект ГЭС там на... Нет, тут не гідраэлектрастанцыя, але, ў прынцыпе, сур'ёзна. Я адразу знайшоў дзве работы, другая гэта быў млын на рацэ Чарніцы, увогуле у радзіму закінула. Вось сядзібны дом па стане на 50-е гады, як мы бачым. Ну, будынак перажыў вайну, ён, у прынцыпе, дайшоў у больш-менш прыстойным стане да сённяшняга часу. Дарэчы, унікален ён яшчэ і тым, што, па сутнасці, ён на паўвыспе знаходзіўся. Вакол, за кошт, калі млын падымаў узровень Лужаснянкі, вакол утварылася штучнае водасховішча. І дом быў
сам по сабе унікальны. Можна далей тады яшчэ ўсё ж такі фотаздымкі. Вось яшчэ адзін цікавы фотаздымак гістарычны. Гэта выгляд ад самого дома. Мы бачым карэтную так званую. Па меншай меры так гавораць мясцовыя жыхары. Зараз на гэтым будынку стаіць будынак канторы, цяпер ужо Беларусьбанк. На тым жа падмурку. Ну вось фотаздымкі, дзе лужаснянка, і на фоне таксама узвышаецца сядзібны дом. Ну і зноў ж такі ён кідаецца ў вочы. А вось тыя самыя хлявы, пра якія казалі. Калі параўнаць з планам, амаль поўнае супадзенне. Ну, як выглядае зараз будынак, мы таксама можам уяўляць. Але супадзенне ўсіх праёмаў аконных, дзвярных адназначна сведчыць пра тое, што тут нават сумненняў няма, што гэта тыя самыя хлявы, якія ён раіў выкарыстоўваць усім. А мясцовыя жыхары, яны нават ведаюць пра тое, што ў іх такая гісторыя там побач, таму што Конечно, ведаюць. Все ведаюць. Ну, в прынцыпе, сярод мясцовых... Дзяніс Валерыч з Александром, яны, напэўна, там уже лекцыі прачыталі. І ўсіх апыталі. Сярод мясцовых, вось, дарэчы, тыя ж самыя мясцовыя прапанавалі і паказалі гэтыя фотаздымкі, далі магчымасць папрацаваць з гэтымі фотаздымкамі, таму што Манькоўскі ўвогуле асоба унікальная. Нават у гэтым будынку, калі проста параўноўваць, уявіце, там быў водаправод. Прычым сілкаваўся вадою ён за кошт таго, што побач гара, а на гары б'е крыніца. І вось за кошт гэтага бесперабойная падача, без усялякіх насосаў вады ў будынак ішла. Побач прыгадваюць фонтан на ўваходзе. Увогуле інфармацыі пра будынак шмат. Той інфармацыя, якая дае магчымасць нават зараз уявіць, як бы будынак выглядаў пасля рэканструкцыі. Давайце паглядзім, напэўна, на гэты праект. Вось ён праект, рэканструкцыя. Адзінае скажу, што тут мы крыху памыліліся. Былі сведчанні пра тое, што была быццам бы веранда на ўваходзе. Таму палічылі, што там быў такі вялікі балкон. Зараз я ўсё ж такі адмаўляюся ад гэтага. Там быў іншы балкон, невялічкі каваны, які захаваўся з другога боку сядзібы, такі ж аднатыпны. Але вось, у прынцыпе, праект рэканструкцыі, як яна магла выглядаць, за выключэннем толькі балкона. Адзінае адрозненне. Ну, аўтар праекта, моя сястра Юля, якая вучылася на архітэктара, таму яна тут добра папрацавала з гэтым аб'ектам, але кіраўніком прыходзілася самому якраз і выступаць. Магчыма такое яшчэ зрабіць. А давайте зараз перарвемся. У нас сур'ёзныя, канешне, пытанні, але таксама паглядзім, якое сур'ёзнае пытанне абмяркоўвае на сённяшні дзень Александр Караман, а потым зноў вернемся ў студыю. Интересно, попаду ли я с первого раза? Есть. 10 лет игры в баскетбол не прошли даром. На самом деле у нас сегодня серьезная тема, друзья. Это мусор. В первую очередь, конечно же, раздельный сбор мусора. Поговорим об этом. Понимаю, тема широкая, но ее все равно, даже в таком небольшом формате, срочно надо обсудить. Погнали. Как всегда красивой быть? Это надо обсудить. Как кредиты погасить? Это надо обсудить. Как удачно пошутить? Это надо обсудить. В общем, быть или не быть? Это надо обсудить. Наконец-то я в эфире. Вы знаете, мне сегодня так понравилось, как Даша сказала такую фразу: «Боже, кто попросил у небес столько воды?» Я просто ехал. О, это гениально. Я не знаю, но есть же человек, который просил это. То есть, ну да, так красиво ты сказала. Чьи-то желания исполняются там на небесах. Я даже обрадовался дождю в этот момент. Но Да? сегодня у нас тема серьезная. Все, немножко улыбнулись, пошутили. Дело в том, что важная тема, которую меня попросили обсудить подписчики, это раздельный сбор мусора. Вот предыстория. Я был в одной европейской стране, которая полностью избавилась от мусора. Ну, как я прочитал. Я даже догадываюсь, что это за страна, и читала тоже об этом, что они Да, избавились полностью. от мусора. Во-первых, они даже на мусоре зарабатывают тем, Это что... шведы. Да, шведы. Тем, что весь общественный транспорт едет, по-моему, на топливе, которое сделано из переработанного мусора. Настолько у них нету мусора, что они закупают мусор у другой Ну, страны. тех, у кого его много. Давай вообще сначала как-то попробуем этот клубочек назад завернуть. То есть с чего-то же они начинали, кому-то пришла в голову эта идея.
И каким-то образом надо было, зажечь, вдохновить население. То есть я так понимаю, что кроется все в раздельном сборе мусора, чего у нас пока что нет. Я видел, что у них даже урны, которые дома стоят в квартирах, вот эти наши обычные подраковинные, знаете, они разделены на 4 отсека. Они в одну часть кладут, наверное, бумагу, в другую пластик, в третью бытовые отходы, в четвертую, я не знаю, что еще там может быть, какие-то стеклянные. Удивляет то, что, знаешь, самые маленькие детки, которые еще, в принципе, мало соображают что, но они открывают этот ящик, да, и бумажечку вот в этот. То есть они сразу прям с младенчества уже знают, где... На генетическом уровне у них, наверное. Послушайте, но я вообще, честно, в мусоре, уважаемые радиослушатели, вы меня сразу простите, те, кто потом будет кричать, что Каренман не разбирается в теме и в мусоре. Я не разбираюсь. Как вообще происходит у нас? Я так понимаю, что мы выбрасываем пока что, к сожалению, все в одно. Вот этот огромный бак мусора, который возле подъезда, да, там все вперемешку. Приезжает машина, забирает его и увозит. Куда она увозит? Куда-то на свалку, на общую, да? Что потом? Как вас смотри, у шведов тоже так было. Тоже были те же мусорщики, такие же баки, такие же пакеты с мусором, которые тоже выбрасывали. Как сейчас у нас? То есть это все пока что в одну кучу? Ты у меня хочешь спросить, Я просто не знаю. Я хочу, конечно, я же к умному человеку пришел. У меня возле дома есть контейнер. Я всегда возмущена тем, что, во-первых, он стоит, в начале дома, скажем, в том месте, где проходят люди, где можно было его немножечко как-то поодаль, да, чуть-чуть вот отодвинуть, что это за контейнер? Где куда можно, значит, сбрасывать пластиковую тару, только пластиковую. То есть там не для бумаги, не для там чего-то металла и чего-то прочего, только для пластика. То есть туда можно. Даже если я буду сортировать мусор, как я хочу делать постоянно, я могу все равно помочь только пластиковым контейнером. Нет, тут, конечно, вопрос утилизации пластика, потому что, насколько я знаю, пластиковый... У меня стекла немало, я тоже могу Раньше собирать. так удобно можно было использовать стекло. Можно было получать денежки обратно. Почему, кстати, у нас этого нет? Я знаю, практически в каждом магазине в Швеции ты берешь бутылочку, пластиковую, стеклянную, либо жестяную банку, ты можешь утилизировать прямо в магазине, за что ты получаешь там какие-то деньги, чуть ли не евро. Сколько народу бы у нас там сразу гарнисты вот это стояли и утилизировали. Либо автоматически жертвуешь детям, голодающим детям Африки. Я живу в старом достаточно многоквартирном доме, то есть мусор по старинке весь складируется в этот мусорный бак и выезжает потом куда-то на машине. Потому что мусоропровода там нету. Как мусоропровод, он по нему все падает вниз. Вот машинка. Так это не старая. Есть такой, где вообще нету мусоропровода. Ладно, но сам факт того, что мусор не раздельно собирается. И куда-то увозится, я так понимаю, на свалку. Но есть места, вот, скажем, возле крупных торговых центров, где все-таки есть эти контейнеры для раздельного выброса мусора, но люди бросают туда просто где удобнее, где ближе бросают. Нужно, мне кажется, людям почаще объяснять, почему это очень важно. Я думаю, что, наверное, говорить мы будем с тобой долго и бесконечно. Просто нужно устраивать экскурсии на свалку, чтобы народ реально видел, что там творится. Экскурсии на свалку — это идеальный вариант, мне кажется. Городская свалка, вот когда ты там побываешь, увидишь. Не только вот экскурсии на свалку. Мне кажется, просто в школьной программе нужно делать вот эти вот выезды. Можно просто где-то в школьных лагерях, когда они вот вместо музея деток взять на свалку завести. Но я думаю, родители будут гораздо громче кричать. Тогда для всей семьи экскурсия. Каждый раз, когда я выбрасываю свой мусорный пакет, я думаю о том, что, боже, это только я, это только моя семья, столько всего. Кстати, вопрос. Каждый день. Сколько раз в неделю ты выбрасываешь? Я выбрасываю каждый день. Каждый день. Да. То есть каждый день у тебя заполняется независимо от того, нет, не факт. Я просто выбрасываю, чтобы там не Но оно заполняется каждый день или нет? Вот я точно знаю, что у меня 100% каждый день заполняется мусорное ведро. Здесь зависит от ведра, от его размера. Оно нормально, большое. И я говорю жене, что, Ань, мне кажется, мы с тобой что-то делаем не так. Есть люди, которые, знаешь, берут такое маленькое какое-то ведрышко, даже, я не знаю, просто какой-то такой вот горшочек, чтобы чаще выносить, чтобы не собирать. Я знаю, есть и такие вот у меня знакомые. Но ведь самое главное, что вот мы понимаем, что каждый день мы кладем туда столько, и куда-то это все девается, и оно же все не растворяется в воздухе. Делаем вывод. Друзья, мы нашли небольшое решение этой проблемы, быстрее не смогли. Даша нашла, не Даша. мы. Ну ладно, я хотел, подмазаться. Нужно делать в школе экскурсии на свалку. Правильно? Не обязательно в школе, просто устроить там какую-то вот такую нужно повозить детей на свалке. Конечно, в респираторах каких-то, потому что там быть чтобы нереально. Показать все ужасы того, что происходит, когда мусор в одной куче большой. Вот. Ну и, конечно же, стараться самим начинать с себя, потому что, в принципе, какие-то условия создаются возле огромных торговых центров. Есть урны, где можно раздельно собирать мусор. Я думаю, эта тема будет еще нами обсуждена и не раз. Это
Это надо обсудить. Саш, послушай, а не слишком ли жесткий ты сделал вывод сегодня водить детей экскурсиями на свалку? Да вот не знаю. Может быть, экология требует жертв? Дети, вы наше будущее. Для вас специально готов организовать классную, веселую, развлекательную экскурсию на свалку. Это мы обсудили. Все, пока. Ну вось такія пытанні уздымае Александр Карэнман са сваёй кампаніяй, а мы працягваем далей нашу размову і пераязджаем мы з Віцебскага района нарэшце на радзіму Александра ў Сенінскі. Александр, вам слова. Да, нарэшце пераехалі. Вось. Калі з маёнткам Мілая ўсё ж такі звязана такая романтычная гісторыя, то з вёскай Полымя, а да рэвалюцыі яна мела назву Беліца, звязана ўсё ж такі больш практычная гісторыя. Вось. Але цікавых гісторый і там хапае. Ну, трэба сказаць, што упершыню вёска Полымя Беліца згадваецца у 15 стагоддзі. Яна належала за гэты час розным вядомым шляхецкім родам, гэта Глябовічы, Сапегі, Зяновічы. Але росквіт яе прыходзіцца на другую палову 19 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя, калі Беліцу набываюць род свяцкі. Гербас Ліпаўрон з мянушкай Дэвойна. Гэта быў мясцовы свой род, з Аршаншчыны паходзіў, у якую ўдалося высветліць. І непасрэдна ў 1856 годзе Юзеф, ён жа Іосиф Свяцкі, набывае Беліцу. І распачынае тут будаўніцтва двухпавярховага невялічкага палаца сядзібнага дома. Вось, гэта першы вядомы уласнік Беліцы. Ягоная жонка была з роду Ваньковічу. Менавіта з гэтага рода паходзіць вядомы знакаміты мастак Валенцій Ваньковіч. І, дарэчы, у Беліцы мелася некалькі яго карцін, гэта аўтапартрэт, а таксама партрэт Наполеона, які назірае за пажарам Масквы. Вось. У Юзефа Свяцкага было двое дзяцей, гэта сын Карл і дачка Марыя. Вось, можам паглядзець першы здымак. Гэта здымкі з прыватнага альбома Свяцкіх. Яны былі перададзены сваякамі і родзічамі Свяцкіх польскай нацыянальнай бібліятэцы. У сваю чаргу яна алічбавала гэтыя здымкі і размясціла на сваёй афіцыйнай старонкі. Ну, а калі я рыхтаваў да выхаду сваю кнігу, мне пашчасціла знайсці гэтыя здымкі. Просто першым знайсці, таму дагэтуль яны проста нідзе не прысутнічалі, і зараз гэта унікальная магчымасць убачыць фотаздымкі, убачыць сядзібу і галоўныя інтэр'еры, пра што Александр таксама распавядзе. Ну і атрымоўваецца, што проста ўбіваў на польскай мове Свяцкі, Беліца, і вось у адзін вечар, якраз напярэдадні выхаду да кнігі, і ўдалося адшукаць гэтыя здымкі. Ну і потым ужо здымкі гэтыя не адзін я знайшоў, як скажам так, ужо іншыя людзі знайшлі, і зараз яны гуляюць ужо па інтэрнэту, і можна з імі пазнаёміцца. Ну вось, калі вярнуцца да здымка, то на здымкі можна пабачыць гэта візіт ксяндза Штефенкінецкага ў Беліцу. І вось у цэнтры Карл Свяцкі, ніжэй ягоная жонка Марыя, а у з правага боку гэта Станіслаў Свяцкі, іх сын. Гэта непасрэдна апошнія ўладальнікі Беліцы, і непасрэдна пры іх Беліца стала цэнтрам заходняй культуры і польскай мовы. Кожнае лета тут адпачывала шмат навукоўцаў, пісьменнікаў, мастакоў. Гэта былі сваякі і родзічы Свяцкіх. Так вот, дарэчы, падчас Першай сусветнай вайны прытулак у Беліцы знайшлі Тэадор Дыдынскі, гэта прафесар Варшаўскага эканамічнага універсітэта, Марыя Гурэцкая, яна была цёткай Карла Свяцкага і з'яўлялася старэйшай дачкой Адама Міцкевіча. Гэта Стэфан Кідэржынскі, польскі драматург. Па яго сцэнарыях знята шмат даваенных фільмаў у Польшчы. Вось. Ну і цікава тое, што Беліца прываблівала такіх знакамітых людзей, і таму наш беларускі знакаміты песняр Янка Купала, тады яшчэ
Ласкевич, ён працаваў пэўны час у 1903-1904 годах у Беліцы. Малады. Да, малады. Вось, у Беліцы мелася шыкоўная бібліятэка, больш за 3000 кніг на розных мовах, і непасрэдна там ён пазнаёміўся з многімі выданнямі. І як я лічу, што каб ён не было той працы, можа б ён бы ніколі б не пісаў бы па-беларуску. Таму што, нягледзячы на тое, што Карл Свяцкі, ён быў паляк па нацыянальнасці і каталік, ён ўсё ж такі лічыў тую тэрыторыю, непасрэдна Сенеччыну, у яго кнігі так азначаецца «Мая Беларусь». Пазней мы пра гэта скажам. Вось. Ну, а зараз можна паглядзець іншы здымак. Гэта вось непасрэдна... Вось сядзіба. Да, сядзіба. Гэта Якой яна была. Да, якая яна была. Потым мы паглядзім сучасны яе стан. Яна была... Это прыкладны, які прамежак часу вось гэта? Ну, 20. Да, гэтыя здымкі у асноўным з альбома, яны падпісаныя. Гэта проста здымак. Увогуле гэта альбома, яны падпісаныя. Гэта недзе да 1914 года здымак. Вось, першапачаткова палац, ён быў без вежы, так? А ў 1907-1911 годзе вежа была дабудавана да палаца і звязана была пры дапамозе невялічкага такога перахода. Удзіслаў Мяцкоўскі архітэктар гэтай вежы. На першым паверсе ў вежы размяшчаўся ванны пакой, а на другім была разбіная майстэрня Станіслава Свяцкага, ну гэтага ўжо іх сына. Усяго было 18 пакояў у палацы. Вось. Не маленькі. Ну, шмат гасцей было. Да, шмат гасцей. Нават пабудавалі вежу з ваннай, каб больш памяшчалася. Да. Ну, непасрэдна Свяцкія устраивалі балі у Беліцы, літаратурна-музычныя вечары, ладзілі спартыўныя гульні. Ну і галоўная такая, значыць, занятак быў у вольны час для Свяцкага. Ён ставіў розныя пастаноўкі. Быў аматарскі тэатр, у якім прымалі ўдзел усе родзічы ягоныя, вось, мясцовыя сяляне. Хочаш, не хочаш? Да, але вось, і ёсць... Ужо прыгон адмянілі на той момант, таму адмяніць адмянілі, але ўсё роўна. Ну, увогуле іх былі добрыя адносіны, таму што Марыя Свяцкая, яна навучала дзяцей польскай мове. Быў прытулак невялічкі, вось, яна іх навучала. Таму яны такія былі, ну, агрэсіўныя самі ж па сабой. Мы можам пабачыць інтэр'ер, як непасрэдна унутранае аздабленне палаца. Наступны... ну, гэта сённяшні сучасны стан. Гэта сучасны стан. Гэта вось фасад з боку сада, драўляная веранда была дабудавана. І вось непасрэдна гэта вось сучасны стан, калі паглядзець непасрэдна 1914 год і сучасны. Там амаль што нічога не засталося. Ну, вежа вось якая пабудавана, да. А вось інтэр'ер. Вось інтэр'ер, да. Ну, і тут трэба зазначыць, што палац быў электракефаваны, як і, значыць, асноўныя пабудовы. То есть было святло. Да, таксама выкарыстоўвалі і газу, але было і святло. Там добра захаваліся яшчэ і гаспадарчыя пабудовы. Ну, вось наступны здымак — гэта будуар гаспадыні дома. Гэта для рэстаўратараў, калі аднаўляць. Да, шыкоўныя. Усе матэрыялы ёсць. Шыкоўныя здымкі, печы з кафлі. Гаспадарчы. Да, вось гэта непасрэдна, як выглядалі гаспадарчыя пабудовы. Даходы Свяцкіх былі вялікія. В асноўным яны ішлі ад сельскай гаспадаркі і ад вытворчасці. Ну, сельская гаспадарка была гэта асноўным заняткам на тэрыторыі Сенеччыны. Яны укаранялі шматпольны севазварот, вось, і сучасныя прылады працы. Таксама Свяцкія за асабістыя сродкі наведаў Данію, Германію, Швецыю, адкуль прывёз некалькі чырвоных кароў дацкай пароды для мясцовых быкоў. І вось можна паглядзець, гэта вось выглядаў адзін хлеў, так, бачна, вузкакалейка, раздача ежы, так, і вось шыльдачкі. І вось на гэтых шыльдачках была мянушка каровы, колькі яна дае малака. То есть, скажем так, паглядзець, столькі часа прайшло, да, 100 гадоў, стагоддзя. Але гэта актуальна,
То есть у нас не ў кожнай ферме На самых прагрэсіўных гаспадарках якраз таксама акцэнтуюць на гэта, калі тым больш ёсць магчымасць электронна прасачыць, колькі карова дае, а на той момант вось крыху інакш было. Ну я нават гляджу, вось у кніжцы ёсць таксама сучасны від бровара, там нават і браварня была яшчэ. Да, так. Ну я скажу об этом сейчас, что калі мы говорим про вытворчасць, то непосредственно выраблялі ў беліцы сыры і масла. Вось, іх пакавалі ў драўляныя шкрынкі з назвай прадукту «Добра беліца» Карла Свяцкага. І вось на наступным здымке мы можам пабачыць выраб сыра і зараз пабачым здымак. Спадзяемся. Ну, дарэчы, фотаздымкі цікавыя яшчэ і тым, што калі глядзець, як працавалі, калі людзі стаяць у белых халатах, тут санітарны ўзровень. Да, все сучасныя нормы. Вось яна выпрацоўка сыра. Гэта, значыць, практыкантка і сікора, працаўнік Свяцка, і падчас непасрэдна вырабу сыроў. А тое, што яна практыкантка, вы зразумелі, там, што было ў альбоме ў гэтым? Да, альбома подпісы, захаваліся подпісы, таму зразумела. Потому што так па фото я не магу паняць, наколькі чалавек Адкуль прафесіянал. зразумеў, што практыкант? Да, і вось З досведам прыходзіць. таксама быў бровар. Вось, бровар працаваў, яшчэ ў 2000-х гадах он працаваў, потым быў зачынены, ну, і сучасны стан мясцовыя прыклалі руку по кирпичику, по цагляне, і вось, ён такім больш стане. Але гаспадарчыя пабудовы, яны больш-менш добрым стане і прыдатныя для выкарыстання. Ну і трэба сказаць, што у Свяцкага беліца была не адзіным маёнткам на тэрыторыі Сенінскага павета, яшчэ маёнтак быў у Крупках, гэта сучасная Мінская вобласць, але тады гэта быў Сенінскі павет Магілёўскай губерні. Там палац захаваўся ён у вельмі добрым стане. Там аддзел эканомікі райвыканкама. Вось, і калі казаць, да, романтычная гісторыя. Ну і вось адкуль сродкі непасрэдна на гэта. Ёсць такое... І тут жанчына. Не, тут не жанчына, тут Наполеон. Ёсць мужчына. Да, тут мужчына. Романтычная гісторыя з Наполеоном. Не, я кажу, што калі там романтычна, тут больш практычная, да. Значыць, ёсць ападанне, што Свяцкія знайшлі скарб Наполеона. Ну, все ганяюцца за гэтым карбам, все мы чулі. А яго знайшлі яшчэ тады. Да, а яго знайшлі яшчэ тады. Ну, ввогуле, там на Крупшыне ёсць возера Стаячае, у якім бралі... Можа, выбачайце, гэта ён хадзіў за Манькоўскім? Адтуль грошы. Да, і вось бралі ваду на пробу, і кажа, што там павышанае срэбра ёсць, мол. Дзе, прабачце яшчэ раз? На Крупшыне. Ну, ёсць такое паданне, вось у мясцовых хадзілі, што яны як бы справажджалі гэты, значыць, што Юзу Свяцкі ён бы справажджаў гэтыя карэты, якія вязлі, і бачыў, куды гэта скарб падзеўся. Ну, вот такае паданне. Але заўсёды зразумела, што маёнтак быў вялікі, і даходы былі ў іх вялікія, і таму гэта параджае розныя паданні. І былі такое паданне падчас аднаго з маёй паездкі туды, у Полымя. Местная жанчына расказала, што ў савецкі час, недзе, можа, у 50-е гады, прыехала маладая кабета, нешта хадзіла, мерала ад аднаго дрэва да другога, мерала, потом нешта пачала рыдлёўкай капаць, выкапала невялічкі жбанок, нешта туды перасыпала сабе ў кішэню, жбаночак кінула і пайшла. Яны падышлі, узялі, атрымалі гэты жбанок, ну і палажылі на месца, і ўсё. Ну, а мясцовыя жыхары, якія, скажем так, ведалі Свяцкіх, іх родзічаў, непасрэдна казалі, што гэта адзін з родзічаў быў Свяцкіх. Вось гэта не кабета была, што жанчына гэта была з іх сваякоў. Што яна там выкапала? Прыехала сейф адкрыць і забраць сваё. Да, ну і атрымліваецца, што ў 1918 годзе Свяцкія пераехалі ў Польшчу, іх польскія легіянеры справадзілі. А ў маёнтку па ініцыятыве Дмітрыя Прышчэпава, тады старшыні павятовага выканкама, будучым гэта народны камісар земляробства БСР, была адкрыта земляробчая школа. Потым яна была арганізавана ў тэхнікум, і, дарэчы, да 54-го года тэхнікум працаваў.
Напярэдадні вайны там дырэктарам быў Владимир Лаванок, адзін з арганізатараў кіраўнікоў партызанскага руху на тэрыторыі Віцебшчыны. Вось. А ў 1954 годзе было прынята рашэнне аб пераводзе тэхнікума ў Гомельскую вобласць. І выкладчыкі, непасрэдна вся база, яны пераехалі. Непрацяглы час школа бухгалтараў была, потым там была школа, жылі настаўнікі, і ў 80-е гады ўжо палац пачаў дах працякаць. Было дамоўлена, што знойдуцца грошы, што яны пачнуць самі рамантаваць, і потым дадуць грошы і адрамантуюць, зарэстаўруюць палац. Дах снялі, пайшоў дождж, грошай не было, і палац пачаў разбурацца. Ну, таксама трэба казаць, што дапамаглі мясцовыя жыхары. Мясцовыя заўсёды. Да, па цагліне, Памочнікі, да. калі паглядзець, прайсцісь, напэўна, печкі паглядзець, якая цэгла зроблена. А цэгла таксама цікавая была. У яго быў цэгляны завод, і на кожнай цэгле была выгравіравана КС, Карл Свяцкі. У мяне ёсць таксама дома гэта цагліна. Дапамог. Не, ну гэта я больш... Мясцовая. А я ж толькі адну цаглінку ўзяў. Захаваць... Насельніцтва раёна. Захаваць ўсё ж такі для нашчадку. Вось. І непасрэдна палац пачаў разбурацца, і на сённяшні стан мы ўжо бачылі. Што тычыцца гаспадарчых пабудоў, то яны больш такім прыдатным стане. І, дарэчы, у першай палове 2000-х гадоў з'явіўся інвестар, які набыў гаспадарчыя пабудовы. Планавалася, што спачатку будзе рэканструкцыя, рэстаўрацыя гэтых пабудоў. Потым, калі бізнес пайдзе ў гору, займуцца сядзібай, але не атрымалася. Там праблема, гэта быў замежны інвестар, і праблема ў тым, што проста чалавек, які збіраўся ўкласці сюды грошы, яго не стала, ён памёр. Да. А потым зноў паказваюць. Да. Ну, вось, калі параўнаць, Каб не забыліся. насамрэч, фотаздымкі ўнікальныя, і калі казаць пра магчымасць аднаўлення, гэта той прыклад, калі ёсць магчымасць аднаўлення, тым больш, што маецца і праектная дакументацыя розных часоў, і аднавіць вось гэтую прыгажосць на Сенеччыне, гэта рэальна. Канешне, вялізныя інвестыцыі, вялізныя сродкі неабходныя дзеля гэтага, але... Але кажуць, калі пакуль ёсць падмурак, то можна аднавіць. Але я кажу, што здымкі шыкоўныя, і тут трэба адзначыць, што 4 альбома. 4 альбома, якія зроблены былі асабіста Свяцкімі. І вось я казаў пра тое, што інтэнсіўныя метады вядзення сельскай гаспадаркі, і калі Свяцкі наведаў Данію і Швецыю, ён зрабіў такую справаздачу, якая была апублікавана, і я знайшоў яе потым у нацыянальнай бібліятэцы у нас у Беларусі, гэта справаздача ёсць. І самае цікавае, што і здымкі ёсць. Адзін з альбомаў быў прысвечаны гэтай паездкі. Таму што можна зрабіць сучаснае, скажам, пераваданне, ту справаздачу і са здымкамі. Вось. І непасрэдна 3 альбома, якія былі прысвечаны гісторыі Беліцы і Крупкам. І таксама цікава, што гэтыя здымкі не толькі па гісторыі Свяцкім, скажам так, але яшчэ навакольна. Таму што ёсць і, значыць, мясцовыя вёскі, такія як Старая Беліца, Маргойцы, ёсць здымкі іншых сядзіб Сенеччыны. То есть яны былі такія прагрэсіўныя, як кажу, што і будынкі былі электрафікаваны, вось яны былі прагрэсіўныя, і таму гэта каштоўна, і дзякуй вялікі, скажам так, супрацоўнікам бібліятэкі, што яны лічбавалі гэтыя здымкі, і ў адкрытым доступе, што ўдалося іх скампаваць, і яны ўвайшлі ў кнігу. Просто калі казаць, Беліца — гэта той прыклад, калі рэальна ёсць магчымасць аднавіць унікальную сядзібу, прычым сядзібу звязаную з многімі вядомымі людзьмі. У прынцыпе, такіх сядзіб на Віцебскай вобласці ва ўсёй Беларусі хапае. Было б вельмі добра, калі б усё ж такі тыя патэнцыйныя інвестары, якія зацікаўлены ў захаванні спадчыны, магчымыя прадстаўнікі нават тых самых шляхецкіх радоў, якія жадаюць вярнуць сваю спадчыну, калі б яны звярнуліся, пытанне б разглядалася, і пытанне б не стаяла пра тое, што з іх хтосьці збіраецца выціснуць там максімальна грошы. Пытанне толькі ў тым, што вось ёсць тая маёмасць, якая на вялікі жаль не ў самым лепшым стане, але гэта тая спадчына, якая дасталася нам ад нашых прадзедаў і дзядоў. І вельмі добра, калі гэтая спадчына мы ўсё ж такі зможам перадаць сваім нашчадкам. Таму запрашаем усіх, праектаў шмат, аб'ектаў таксама шмат, якія могуць быць адноўлены. У тым ліку вось гэтыя сядзібныя палацы, я думаю, што мы яшчэ
пра гэта таксама пагаворам, таму можна запрасіць і півавара Миколая Васильевича, у яго інфармацыі шмат. Заўжды рады. Ён увогуле зараз кнігу рыхтуе па сядзібах Віцебшчыны, і гэта яскравы прыклад быў бы таго, што можна. І ўвогуле вось наша сённяшняя сустрэча, гэта значыць, можа хтосьці зацікавіцца, паглядзець эфір, так, і скажа: ох, я ўкладу тады грошы, аднаўлю сядзібу, тым больш, што я кажу, што падмурак ёсць здымкі, і ёсць і багатая гісторыя. Конечно, было б добра, калі б, если сядзібу паднавілі і невялічкі пакой 200 пад музей. І сваю цагліну Александр гатовы прынесці і вярнуць на месца. Ну, галоўнае, каб яшчэ хаця б пачаць з таго, што тое, што паказалі у нас, гэта добра. І калі б экскурсіі наладзіць па такіх маршрутах, не толькі, скажем так, ужо раскручаныя брэнды ўсялякія, так і гарады, калі... Гэта зразумела, і заўсёды я за, калі нехта звяртаецца, каб расказаць. Вось, нікому не адмаўляю, заўсёды за экскурсіі. Сапраўды, Александр па той же Сенеччыне можа без праблемаў весці. Больш таго, ён зараз пачаў новы праект. Прычым і транспарт не трэба. Даязджаеш і пайшлі. Пешу па ўсім раёне. У яго праект з мясцовай газеты «Двукосця». Ну, тут тлумачыць нічога не трэба. Выява «Двукос». Геральдыка сянное. У раённай газеце у нас кожны месяц выходзяць невялічкія такія артыкулы пад агульнай назвай «Двукосці», дзе мы расказваем па гісторыі Сенеччыны. Таму таксама, хто цікавіцца, тут адразу толькі вось прозвішча Агінскі, Тамаш Зан, заслону зноў-такі, гэта ўсё, ну, і Купалы, зразумела, тут. Да, ну, конечно, калі казаць, што «Жамчужына» гэта непасрэдна Петр Миронович Машэраў, якіх усё на слуху, да, вось. Ну, і шмат сярод кіраўніцтва вобласці. І зараз нашы ўраджэнцы і ў сталіцы на слуху. Таму шмат землякоў, вядомых людзей. Сенеччына... Да, ну, ўвогуле, Сенеччына ў авангардзе зараз. Да, цікавы рэгіён. Вось, ну і цікавая мясцовасць, конечно. А вось, прабачце запытанне, не тое, што я зацікавіўся, ну, мяне заплата... Ты што, не зацікавіўся? Не, я зацікавіўся, але, ну... як гэта, я не ведаю памераў, якія трэба укласці, каб гэта ўсё аднавіць, але пасля аднаўлення, пасля рэстаўрацыі гэта павінен быць толькі музей, ці гэта можа быць прыватны аб'ект? Можа выкарыстоўвацца, у прынцыпе, як звычайная маёмасць. Уласнік сам вырашае, што там будзе. Адзінае, што гэта аб'ект у дзяржаўным спісе гісторыка-культурных каштоўнасцяў, таму пытанне будзе стаяць толькі пра аднаўленне яго знешняга выгляду. Дзеля таго, каб вярнуць народу яго спадчыну, каб вось можна было глядзець на гэты аб'ект. А што там унутры будзе? Можна гатэль, можна ўвогуле людзі пад прыватнае... Все, што ты хацеў, Іван. Можна выкарыстоўваць па сваім прамым прызначэнні. Вось, была сядзіба, калі ласка, рабіце зараз сядзібу, жывіце. Ніхто не перашкаджае, але вельмі добра, што гэты аб'ект будзе ў сваім першасным выглядзе стаяць на тым самым месцы. І ўсю спадчыну Свяцкіх можна прывязаць да сябе. Прыдумаць сямейную гісторыю пра тое, што тая жанчына, якая прыязджала вось туды, гэта моя там прабабуля, яна... Не, аднавіць можна, я ўжо ведаю, трэба знайсці скарб і ўсё будзе. Ну да, там шмат зараз гісторыі, але ўсё ж такі хацелася сказаць пра тое, што галоўна, каб сядзібу аднавілі. А што там будзе, гэта ўжо не важна. Ну вось мы з вами развітваемся. Дзякуй вам за цікавы аповед. Поспеху вялікіх у даследчай вашай працы. Знойдзецца, абавязкова знойдуцца інвестары. Іван ужо загарэўся, я бачу. Вось, ну а нам застаецца толькі паглядзець на музычны падарунак ад узорнага вакальнага калектыву «Лада». Усяго вам добрага. Нясумнага вечара, пакуль і пабачымся на курсах па гісторыі таксама на тэлеканале Віцебск. Такую песню Ернік на нём не спяваў. Дачку князёву шчыра пастух адзін кахаў. Яна яго кахала, галубка з галубком. Зямля багаццем стала,
а неба ім вянцом. Быў юны шлюб прыгожы, купалаўскі вянок, у класе меч ножны, князёвы змовіў рок. Дазнаўся князь суровы пра іх таемны шлюб, схапіў любоў аковы, дзе сосенка і дуб. А на стромным беразе дуб сосной стаять, звіўшыся галінамі, на ўсход глядзяць. На ўсходзе сонейка макамі цвіце, на зямлі каханенькай з палыном расце. Куды ўцячы каханню, дзе жорсткасць правіць баль, там кроў з расой на ранні змачылі тонкі шаль. Пад дубам і сосною так лірнік мне спяваў, хлапца і свет князёўну любіцца Божа ўзяў. На стромным беразе дуб сосной стаять, звіўшыся галінамі, на ўсход глядзяць. На ўсходзе сонейка макамі цвіце, на зямлі каханенькай з палыном расце.